Добрый дзень усім добрым людзям. Беларусы такая нацыя, якая заўжды любіць працаваць на зямлі, вырошчваць садавіну і гародніну, таму што калі гэтага не вырасціш, пры любой уладзе можа застацца галодным. Зразумела, што зараз гэта ўжо не так актуальна, як раней, але ўсё роўна гэта засталося ў генах, і таму беларусы вырошчваюць вось такія прыгожую гарадніну. А калі жывеш у вялізным горадзе, дзе браць гной і ўгнаенне для таго, каб падсілкоўваць, падхарчоўваць свае расліны, толькі вось перапрацоўваючы пустазелле, так званыя кампосныя ямы. Вось гэта кампостная такая шафа была раней, прастаяла гадоў 30, і тут усё як трэба. Зверху засыпалася, тут адчыняеш, і вось такі перагной угнаенне мы атрымліваем на выхадзе. Але гэта было раней. Яно ўжо, бачыце, развальваецца з цягам часу. Гніе дашка, гэта не вытрымлівае. Ёсць больш такія сучасныя рашэнні. Сучаснае жыццё патрабуе сучасных рашэнняў. І вось, калі ласка, з братняй Польшчы нам знаёмыя прывезлі польскі кампостер. Ён зроблены пластыкавы на 800 літраў, такія ёсць на 1600 літраў. Паглядзім, як ён тут зроблены. Сын яго сабраў. Тут ёсць две накрыўкі. Адзін адсек сыпецца. Кругом адтуліны, вентыляцыя. Другі адсек засыпаецца. Усё зроблена якасна, петлі надзейныя. Кампост будзе выдатны. Ну, а знізу, зразумела, у нас два лючка. Адзін лючок і такі самы другі. І адсюль будуць угнаенні, каб наша садавіна і гарадніна была смачная, была якасная, без усялякай хіміі, толькі на пустазеллі. Усім смачна есці, усяго найлепшага. Пакуль.